У цябе ідзе трансляцыя, правильно? Так. Цудоўна. Я так думаю, што хутка і Хелен з'явіцца на маніторах. Вітаю, сябры! Хелен на вашых маніторах. Я спадзяюся, з гукам все добра. Вітаю вас. Так, ёсць у нас цудоўныя прапановы. Зараз будзем абмяркоўваць, зараз будзем працаваць вельмі плённа. Я рада бачыць, Лахвіч, цябе ў эфіры. У нас усё атрымалася, нягледзячы на тое, што мы, як то кажуць, не спецыяльна адукаваныя, але разумныя дзеля таго, каб зразумець, як гэтая тэхнічная вся штука працуе. Я вельмі рада цябе бачыць, вітаю. Я вітаю твой TikTok, я ведаю, што ты яшчэ паралельна стрыміш туды. Я вітаю гледачоў твайго каналу. Я вітаю гледачоў свайго каналу і сябры. Я зараз перадаю насамрэч слова гэтаму прыгожаму хлопцу, таму што сёння яго эфір, і я хацела бы, канешне, сёння вам распавесці вельмі шмат. Лахвіч, я перадаю табе слова, калі ласка, пачынай, і я ўжо за табой пацягнусь. Дзякуй. Вітаю спадарства. Хелен, вітаю, асобны дзякуй за тое, што запрасіла на размову. Сёння насамрэч будуць падняты важныя пытанні, на якія мы паспрабуем даць адказы, нават калі адказаў не будзе, тыя пытанні завіснуць у паветры, і з цягам часу мы знойдзем праўду. Зноўку хачу павітаць усю спільноту, але хутчэй за ўсё мы моцна не рэкламавалі наш сённяшні ітэр, таму у запісе паглядзіце. І тут я хачу адразу звярнуцца да грамадства, што калі ёсць нейкія пытанні да мяне альбо па праекце, калі ласка, пішыце ў каментарах, і я думаю, што з цягам часу я адкажу на ўсе. Увогуле у нас з Хелен ёсць думка некалькі разоў выйсці ў жывыя ітэры, і насамрэч, калі мы больш расплануем, калі больш зробім рэкламы, тады і паспілкуемся у жывую ў чаціках. Именно так. Лахвіч, мы з табой астатнія 3 месяцы. Ну, я дакладна ведаю, што я амаль не сплю, таму што ўсе думкі праектныя, і мне пашчасціла з тобой пазнаёміцца, і я дакладна ведаю, што ты пачаў займацца пытаннем акупацыі да нашай сустрэчы. Калі я збірала матэрыял, я бачыла, што ты аб гэтым казаў шмат. Я хацела бы зараз у цябе удакладніць цікавае пытанне, мне падаецца, таму што ў цябе вельмі цікавая праца. І твая праца, мне падаецца, напрамую ўплынула на рашэнне, якое ты прыняў. Калі ласка, распавядзі больш нашым аўдыторыям, хто, мабыць, не сачыў за табой дагэтуль, якая ў цябе была цікавая праца, і як увогуле стварылася ідэя ўзняць пытанне акупацыі Беларусі, як гэтыя працэсы паміж сабой карэлююцца, і вось як гэта ўплынула на твой светапогляд? Слухайце, трэба ўдакладніць, а за якую вы працу кажаце? На якой зараз я знаходжусь, ці на грамадзянскім жыцці? На грамадзянскім жыцці. Да той, на якой ты зараз знаходзішся, мы дойдзем крышачку пазней. Я зразумеў. Проста зараз я на лепшай працы ў свеце, ну, як бы гэта не гучала, але на гэтай працы ты насамрэч з Oracle робіш хорошых рускіх. Нагадаю, што хорошы рускі, ён толькі ў пакеце, хто б што не казаў, але менавіта там рускі табе ўжо нічога кепскага не зробіць. Калі мы вяртаемся троху ў гісторыю, гісторыя, просто верціцца слова на языке, мы вяртаемся трошку ў мінуўшчыну, дзе я працаваў да вайны, і я узгадваю гістарычную мясціну ў Беларусі, дзе я працаваў аніматарам, але не аніматарам, там, напрыклад, якіх-небудзь супергерояў, а менавіта гістарычных, там, рыцары, вікінгі, шляхта, козакі і так далей. Вось, і я заўсёды захапляўся гісторыяй, адсюль і разуменне мовы, культуры, наколькі гэта важна. Таму, да, можа быць, моя праца паўплывала на мой светапогляд, але далёка хадзіць не трэба. І калі ты проста адукаваны чалавек, які вучыўся ў школе, адкрываў падручнікі, вучыўся ў вузе, то ты ведаеш, што гісторыя Беларусі, яна мае вялікую колькасць войнаў. І вось у мяне паўставала пытанне, як толькі я пачаў вучыць гісторыю Беларусі, толькі вось не памятаю, ці то 5-й, ці то 6-й клас, чаму
большая колькасць беларусаў размаўляе расейскую, чаму нам насаджваюць тое, што расейцы гэта браты? Ну вось як могуць быць браты, калі адкрываеш падручнікі, напрыклад, берем Вялікае княства Літоўскае, рускае і жамойскае спадарства, увага, свінасабакі, прашу прабачэння, гэтыя маскавіты, яны ніколі рускімі не былі. Ось, далей, потым у нас ідзе Рэч Паспалітая, зноўку маскавіты пачынаюць зваць сябе расейская імперыя, ну і так далей. Так вось, пытанне было, як так сталася, чаму гэта мае браты, чаму большая колькасць беларусаў размаўляе менавіта акупанцкай мовай, калі ўжо браць трэці падзел Рэчы Паспалітай, калі уплыў Расіі прыйшоў і так далей. Вось, я думаю, што неяк так паверхнасна я адказаў на пытанне. Давайте, можа, больш канкрэтна у якія-небудзь кропкі я буду адказваць. Так, я хацела бы зараз крышачку нашай аўдыторыі патлумачыць, хто сёння побач са мной. Я спецом гэтага не рабіла, таму што зазвычай, ведаеце, аўдыторыя, яна звыкла, калі прадстаўляеш чалавека, ну окей, я пайшоў далей, тыпу, гэта не вельмі важліва. Не, я трымала інтрыгу, таму што на сённяшні дзень Александр Лахвіч Навукович, якога вы бачыце, гэта наш абаронец ва ўкраіне, гэта мой добры сябра, гэта ён не п'е піва, ён п'е нейкія напоі больш. Напой. Малодкі напой. Ну, ведаеш, зараз чат разорвецца, скажаш, што ён там п'е. Не, ён набіраецца сілаў, таму што ён нас з вамі абараняе. Ён зараз знаходзіцца тэхнічна і фізічна ва ўкраіне. Ён з'яўляецца тым чалавекам, дзякуючы якому, зараз украінскаю скажу, друзі, мы з вами спимо спокійно, тому що нас з вами обороняють і охороняють такі люди. Я пазнаёмілася з ім падчас маёй працы ў каардынацыйнай радзе. Гэта я гартала яго пашпарт і глядзела, хто да нас туды ідзе. Я не мела контакту да кастрычніку месяца, і пазнаёміліся мы на канферэнцыі, і Сашко падзяліўся сваімі меркаваннямі, і мы падумалі, што гэта цікава, і вырашылі, што патрэбна прапрацаваць гэта. Чаму я сказала... Я можу працягнуць. Так, вось працягні. З твайго пункту гледжання, таму што гэта моя канферэнцыя была больш. Ты прысутнічаў добра, напэўна, гэта была такая вызначальная сустрэча для нас. Працягні, так, вось сваё бачанне сітуацыі. Як мінімум яна была карысная. Да, глядзіце, на сустрэчы у Беластоку 3 партыяў, каб не памыліўся, прасачыцца, калі ласка за мной, БХД, Краіна для жыцця і грамада. Народная грамада, так. Народная грамада. Вось, да, я туды прыйшоў, мяне запрасілі як сябра. Чаму я не супраць такіх мерапрыемстваў? Таму што, на мой погляд, вось тут, спадарства насамрэч гэта важна, нам не мае што дзеліць. Таму, калі людзі па апазіцыі драбняцца, гэта жудасна. Вось слова бульбасрач. Таму я супрацоўнічаю з усімі, я сам уваходжу ў каардынацыйную раду, але я камунікую з кожным, хто ставіць перад сабой мэту стварэння новай Беларусі альбо вызвалення Беларусі. Там ужо каму як падабаецца. Але наш асноўны вораг гэта лукашысцкая сістэма і Расія. А для мяне гэта адно і тое ж, таму што Расія падтрымлівае лукашысцкую сістэму, таму знікне Расія, альбо пуцінскі рэжым, тады знікне Лукашенка, лукашэнкаўскі. Ось, альбо трэба будзе ціснуць на лукашэнкаўскі рэжым, чым мы, в прынцыпе, і займаемся. Дык вось, пазнаёміўся я з рознымі людзьмі на гэтай канферэнцыі. Мне было дуже прыемна, таму што мы па адзін бок барыкадаў. На той момант у мяне ўжо была думка прасунуць законапраект ці праект, я не юрыст, магу губляцца трошку ў тэрміналогіі, але акупацыі Беларусі. Чаму паўстала гэтае пытанне? Таму што я так лічу як грамадзянін. Тобто, калі у маёй краіне бяспечна, то я можу туды павярнуцца. А я не можу туды павярнуцца. Я ведаю, колькі людзей адтуль з'ехала, я ведаю, колькі людзей па турмах, колькі людзей, тут ужо дакладна не скажаш, таму што ёсць зніклыя. Я хацеў сказаць пра забітых. Тобто, мы пра ўсіх яшчэ не ведаем, але ў нас жудасныя рэчы адбываюцца ў нашай краіне. З нашай краіны адбыўся напад на
у тэрыторыю Украіны. Тобто лукашысцкая сістэма, вось гэты гаўляйтар, стаўленнік Крымля, ён дазволіў гэта зрабіць. І я думаю, што калі скончыцца вайна, перамогай Украіны, зразумела, у любым выпадку паўстане пытанне Беларусі. І вось там будзе разглядацца, як так сталася, што з Беларусі паехалі танкі, паляцелі ракеты, і пачалася паўнамаштабная вайна. Таму, калі лічыць Беларусь акупаванай тэрыторыяй, дзе беларусы не вырашаюць лёс Беларусі, на сённяшні дзень гэта так, то можна было б і падцягнуць под тэрмін акупацыі. Але дзякуючы, што мы з вами пазнаёмілись, вы мне як юрыст патлумачылі, што Беларусь не трапляе пад класічны тэрмін. Але пад тэрмін інтэрвенцыя Беларусь трапляе, прычым ёсць некалькі выглядаў той інтэрвенцыі: палітычная, эканамічная, ваенная. І пад кожны пункт трапляе. Але інтэрвенцыі, як па мне, гэтага мала. І трэба давесці да таго, што Беларусь усё ж таку акупавана. Добра, пад акупацыю яна не трапляе. І адсюль такая, ведаеце, думка з'явілась: а што калі увесці новы тэрмін гібридная акупацыя, паўзучая акупацыя. Вось гібридная акупацыя, мне тэрмін падабаецца. Я разумею, што гэта будзе даўгі шлях, каб прыняць гэты тэрмін, але мне вельмі важна проста вось давесці сваю думку і ці ёсць пагадненне з маёй думкай. Мне вось цікава, колькі нас, людзей, беларусаў, лічаць, што зараз адбываецца ў Беларусі. Таму што, напрыклад, калі я УКР, я не забегаю, можа, вы там хацелі щось удакладніць? Я хацела відэа пусціць, якое я бачыла да таго, як мы з табой пазнаёміліся, і паказаць на тваім прыкладзе, як зменьвалася вось гэтае стаўленне да праекту. Давайте я тады троху думку даведу. Карацей, Так. на мой погляд, як грамадзяніна Беларусі, як там актывіста, Беларусь акупавана, але яна не трапляе пад тэрмін акупацыі. Мы не можем зараз просто супыніцца, пакласці рукі, такі, давайте пачакаем, там за нас можа вырашаць гэты лёс. Не, давайте самі вырашаць лёс сваёй краіны, ніхто акрамя нас, і калі Беларусь трапляе пад гібридную форму акупацыі, давайте вводзіць гэты тэрмін. Маленькая ремарка. Калісьці не было такога тэрміна, як геноцид. Яго ўвялі ў 1944, калі не памыляюсь. 48. 48-я конвенція. 48, прабачце. Вось, я так разумею, гэта габрэй, але беларускага паходжання. Так. Вось. Рафалемак. Вось. І я пра што? Не трэба баяцца новага. Тое, што адбывалася ў 19-м, у 20-м стагоддзі, по тэрміналогіі на тое, што гэтыя падзеі патраплялі пад гэтую тэрміналогію, то яно можа не патрапіць у 21-м стагоддзі. Мы бачым, што нашыя ворагі даволі хітрыя. Ва ўкраіне вайна не адразу таксама пачалась. З 14-го года там было вось гэтае абы што. Можна назваць таксама нейкая гібридная форма ўплыву, нават акупацыя ці інтэрвенцыя. І мы на сённяшні дзень бачым наступствы. Тобто ворагам гэтага было мала, і яны просто развязалі паўнамаштабную вайну. І таксама яны нейкую абрэвіатуру там прыдумалі да гэтага. Карацей, што я хочу давесці? Ратаваць краіну трэба, і каб нават я на пачатку інтэрв'ю казаў, што нават калі яшчэ не прыдумалі гэты тэрмін, то не трэба чакаць, каб за нас там хтосьці штосьці прыдумаў. Тобто нам трэба ратаваць сваю краіну самім. Вельмі слушны адказ. Ты амаль увесь стрым расказаў, але не, мы пойдзем з табой па плане. Я жартую, сябры, нам патрэбна зараз правесці вельмі такую добрую, зразумелую размову, таму што праект, прынамсі для мяне, адзін з тых важлівых, якой я ўзяла ў працу, і шчыра кажу, я наізнанку вывяртаюсь, каб ён быў рэалізаваны. Лахвіч, я прапаную паглядзець першае відэа, якое мы з табой запампавалі, таму што вось гэта якраз такі відэа да нашай сустрэчы, і я, калі
для сябе аналізировала, ці мы вывезем гэты праект, а яно было адно з першых, якое патрапіла мне на вочы, і я пабачыла, што ты дзейсна вельмі заматываваны, што ты дзейсна верыш у тое, што ты робіш. Сябры, я прапаную паглядзець гэтае відэа і абмеркаваць яго. Гэтыя законапраекты, на мой погляд, павінны былі з'явіцца яшчэ ў 90-х. Гэта акупацыя Беларусі. Акупацыя Беларусі пачалася яшчэ з 90-х гадоў, калі моцны ўплыў мала Расея. На сённяшні дзень мы бачым расійскія войскі на тэрыторыі Беларусі, і не проста яны там стаяць, ці нейкія вучэнні. Яны развязалі вайну з суседняй краінай, Украінай. І, на мой погляд, тут я можу шчыра заявіць, што маё меркаванне Беларусь акупавана. І у законапраектах гэтых я буду абапірацца на дадзеныя. Доўга распавядаць, я калі распішу, я закіну. І я разумею, што можа быць па сусветнай юрысдыкцыі мяне не падтрымаюць. Але я паспрабую. Таму што асноўнае, што я бачу, гэта каб беларусы прыйшлі да таго, да усведамлення таго, што Беларусь акупавана. Як мы можам звяртацца да розных еўрапейскіх краінаў з пытаннем акупацыі Беларусі, калі мы на ўзроўні КР яшчэ не прынялі гэты закон? Вось мэта будзе ў мяне такая. Гэтыя законапраекты, на мой погляд, павінны былі... Ну вось ты аптымістычна у той час лічыў, што КР гэта тая структура, якая вывезе ўсё гэта, і калі я ўзяла праект ужо ў працу, мы з табой абмяркоўвалі шмат, ці хопіць такога людскога рэсурсу і зацікаўленых асобаў, і вырашылі, што мы распрацуем гэты праект. Мы стварылі адмысловую працоўную групу на этапе, калі мы спрабавалі зразумець, што адбываецца з Беларусю. Памятаеш той момант, калі яшчэ не было вызначана, што гэта ўсё ж такі 100% інтэрвенцыя. І мы вельмі шмат часу прыдзялялі тэрміналогіі, то бок, вось што іменна. Вось гэты этап для цябе, калі пачалося размежаванне ад тваёй працы ў Каардынацыйнай радзе і з працоўнай групай непасрэдна, якая ўжо ў той час даволі дынамічна працавала. Вось тваё меркаванне да гэтага і пасля гэтага. Ну, глядзіце, насамрэч вяртаемся ў той момант, калі я выказваў сваё меркаванне. Гэта было да таго, як я у КР прэзентаваў на паседжанні вось гэты законапраект ці праект аб інтэрвенцыі Расіі ў Беларусь і гібриднай формы акупацыі. Таму што на той момант, гэта месяцы 4 таму, калі я яшчэ быў у Польшчы, я лічыў, гэта было маё меркаванне, гэта было не толькі маё меркаванне, што Беларусь акупавана па-ціхаму, паўзучы, гібридна, неважна. Да, яна не... І вось тут я хацеў бы звярнуць увагу на тое, што мы, хутчэй за ўсё, не выпадкова пазнаёмілись. Што гэта павінна было быць у нашым жыцці, вось сустрэцца. Я тады казаў свае думкі, і вы мне кажаце, як юрыст, слухай, дай мне пачытаць. І я тады, можа быць, слухайце, можа быць, вы мяне папрасілі, ці я вас папрасіў, паглядзіце. У любым выпадку мы прыйшлі да той кансенсуса, што трэба, каб юрыст прыглядзеў. Вось. І мне было вельмі важліва пачуць вашае меркаванне. Дык вось, тады я і даведаўся, што Беларусь не трапляе пад класічную форму акупацыі, але вось жаданне крычаць аб гэтым, паказаць, што ў Беларусі пануе лукашысцкі рэжым, які падтрымліваецца Крэмлём, што Крэмль насамрэч, вось мне было дзіўна, але мне не бацькі пра гэта распавядалі, што адбывалася у нас у 90-е. Я глядзеў у Ютубе, у інтэрнэце розныя ролікі, фільмы, там узгадаю Юрыя Хашывацкага, вялікі дзякуй за тое, што ён вось павестку гэтую нёс. І мне было дзіўна, чаму мне бацькі не казалі, што ў нас адбывалася ў 90-е. Тобто, да, беларусы зрабілі памылку ў 94-м годзе, бывае чалавечы фактар, але не хапіла моцы гэтую памылку выправіць у 96-м. Дык вось, гэта я трошку адыходжу ад тэмы. Што датычыцца акупацыі. Я прыйшоў да таго, што пад класічную форму яна не трапляе. Так давайте хаця бы крычаць аб тым, што ў нас адбылася інтэрвенцыя, што Расія
паглынае Беларусь, і мы бачым вось што адбываецца зараз на тэрыторыі Украіны. Тобто давайте звяртаць вось на гэту увагу і што-небудзь рабіць. У мяне пытанне паўстае ўвогуле да нашай апазіцыі, чаму гэта не было запрапанована, ці калі яны запрапанавалі і у іх не атрымалось, чаму кінулі гэты кейс. Ну, спадарства, я ведаю, што у Верховнай Радзе Украіны ёсць два законапраекта наконт Беларусі. Яшчэ раз паўтаруся, вайна скончыцца по-любому, не мае тых войнаў, якія длілись вечна. Вось, яна скончыцца і паўстане пытанне Беларусі. І вось тут, я ж кажу, у Верховнай Рады Украіны ёсць два законапраекта. Гэта Беларусь як краіна-агрэсар, вось, альбо як акупаваная тэрыторыя, і тады, ну, вось дзеля чаго гэта ўсё робіцца. І тады Расія нясе адказнасць за тое, што адбылося у Беларусі. Тобто яна выплачвае кантрыбуцыі і рэпарацыі не толькі ў краіне, але і Беларусі за тое, што яны як полігон выкарыстоўвалі Беларусь. Вось так. Да, ўсё ж таку падытожу. У мяне, разумееце, я не палітык, я пайшоў у Коордынацыйную раду менавіта дзеля таго, каб просто заняць месца, каб туды нейкія азаровы не прайшлі. Вось гэта было асноўны фактор, які мяне туды просто вынудзіў пайсці. Я паглядзеў спіс людей, я думаю, блядь, спадарства, ну за такі час гэтыя людзі да такой ступені сябе дыскрэдытавалі, блядь, і яны спрабуюць яшчэ стаць нашымі палітыкамі, несці якую палітыку. Ну, карацей, мне трэба было патрапіць у КР не дзеля таго, што ў мяне нейкія амбіцыі. Амбіцыі ў мяне не мае і на сённяшні дзень. Мне просто вось гэтая несправядлівасць, ну, ўжо просто ні ў якую браму. Я туды пайшоў разабрацца, пачаў разбірацца. Я пра Коордынацыйную раду ввогуле нічога казаць не хочу. Тыя, хто за ёй сачылі, бачылі першы месяц станаўлення, ну, трэцяга склікання, другі месяц, што-то гэтую коўдру туды-сюды цёгаюць, ніяк дамовіцца не могуць. Добра, з цягам часу высветлілі, хто ў нас спікер, віцэ-спікер, там нават аб'яднались у вялікую кааліцыю. А дзе праца? Ну, насамрэч, вось у мяне нават пытанне да самога сябе, як чальца КР, дзе праца? Таму я вельмі рады, што мы з вами пазнаёмілись, і я дзелясь, ну, вось моя мэта гэта, ну, рабіць што-небудзь для Беларусі, ну, для народа. Тым больш, што трэцяе скліканне, яно адрозніваецца ад другога, што они самі сябе паназначалі. Ну, а ўсё ж таки людзі, невялікая колькасць, але зацікаўлены былі ў гэтых выбарах. Я ўвогуле можу памыляцца, і гэта можа быць нейкі Коордынацыйная рада, гэта можа быць нейкі мыльны пузыр, нейкі такі, ведаеце, праект дзеля адвода там вачэй. Але я давяраю сябе, я туды патрапіў, і я хачу што-небудзь зрабіць. Працягваю. Там я хацеў працягнуць законапраект аб акупацыі, але пазнаёміўшись з юрыстамі, з камандай, у нас ужо атрымалась каманда, мы пачалі працу. І вось тут у мяне, ну, не то, што кардынальныя змены. Давайте рабіць паступова. Тобто, калі мы не трапляем пад класічную форму акупацыі, давайте і не даводзіць да гэтага, каб Расія не ўводзіла войскі. Давайте неяк спрабаваць ратаваць сваю краіну. Інтэрвенцыя павінна быць прынята, гібридная форма акупацыі, давайте разглядаць, і я спадзяюся, што ў нас усё атрымаецца. Прабачце, мяне, вось, бачыце, хістаю ў розныя бакі, я хачу адказаць прыгожа на пытанне, але, ну, вельмі спрабую. Мы з табой працуем прыгожа і шчыра, усё добра. Ну, так. Ну, вось, напрыклад, тое ж адрозніванне людзей, якія патрапілі ў КР, я спачатку не разумеў. Я не хочу казаць за ўсіх, там, ну, тыкаць пальцамі, вось гэта нейкі сраж, але просто у мяне складаецца такое меркаванне, ну, насамрэч, што вось паўгады прайшло, нічога не зроблена, ну, я магу памыляцца. Можа, трэба на нейкія рэсурсы зайсці, паглядзець, хто там што робіць. Але для мяне, ну, кардынальна нічога не змянілось. Нават не кардынальна, ввогуле нічога не змянілось. І вось тут, ну, я просто уже пачынаю, ну, такое разуменне прыходзіць, а зноўку не тыкай ні ў каго пальцам. Але праца КР, я бачу, задавальняе і КДБ, і ФСБ. Чаму? Таму што, ну, нейкая бурная дзейнасць ёсць, мы сидзім, да, вось мы КР, мы не этот собачий, а эти мандаты, депутаты. Ну, ось. А по суті, ну, блін, у Беларусі ўсё горш і горш. Ну, тобто, можа, трэба альбо нейкая альтэрнатыва КРу, офісу. Неяк там, ну, я зразумеў для сябе адно, што з КРом ці без КРа я буду намагацца сваёй мэты. Я вельмі рады, што мы пазнаёмілись, што ў нас ёсць каманда людзей, якія разумеюць, што адбываецца, якія кампетентны у юрысдыкцыі, і мы працуем.
Так, именно так. І вы зараз я хацела бы ўжо ўдагонку паставіць адразу другое відэа. Гэта ўжо ты даваў інтэрв'ю Еўрарадыё Лукашуку, і ты ўжо казаў пра тое, што ў цябе працуе каманда, і вось тут я, напэўна, мушу сказаць, таму што ты чалец каардынацыйнай рады, а я прадстаўляю палітычны блок мемарандума, якой не вызнае каардынацыйную раду. І час ад часу да нас таксама вынікаюць пытанні, а чаму вы супрацоўнічаеце? І мы тут займаем вельмі такую, падаецца, граматную пазіцыю, лагічную пазіцыю. Мы не вызнаем КР у сілу абставінаў, якія былі, і мы афіцыйна на ўзроўні мемарандума, гэта коаліцыя 3 палітычных партый, беларускай хрысціянскай дэмакратыі, народная грамада і краіна для жыцця, кіраўніцтва прыняло рашэнне пра сагласаванне камандаў не вызнаваць гэтую інстытуцыю, пакольку мы знаходзім яе неэфектыўнай і, на наш погляд, мусіць быць вось гэты выхад з ценевога бану палітыкаў, якія дзейсна здатныя нешта рабіць, але ў сілу абставін іх глушаць і не даюць магчымасці разгарнуцца і паказаць рэальныя свае сілы. Адпаведна, я ў рамках мемарандума, па факце, з Александром Навуковічам, як з чальцом каардынацыйнай рады, не працую. Адначасова з гэтым Александр запрапанаваў вельмі добры праект. Мы раіліся, мы часта чуем, што ён непрацоўны у тым ліку ад чальцоў іншых каардынацыйнай рады. То бок мы чуем тое, што ўжо гэтае пытанне неаднаразова прапрацавана, у вас нічога не атрымаецца, але мы ўпарта займаем пазіцыю, кажам, што калі вы не хацеце рухацца з намі далей, не рухайцеся, але мы пойдзем. То бок нас тут галоўнае пытанне ўнікае не пытанне працы з каардынацыйнай рады. Мы працуем з чальцамі каардынацыйнай рады, насамрэч, Александр ведае, і у нас ёсць чальцы, якія запрапанавалі нам дапамогу, таму што яны бачаць сэнс у тым, што мы робім. Мы іх таксама далучаем да працоўнай групы, і у іх свае праекты, якія карэлююцца з нашым праектам. Адпаведна, канфлікту мемарандума і каардынацыйнай рады няма. Калі у вас з боку каардынацыйнай рады вынікаюць нейкія дыяманты, якія гатовыя працаваць з праектам вось так жа інтэнсіўна і дынамічна, як гэта робіць працоўная група на сёння, мы заўсёды гатовыя да супрацы, незалежна ад таго, якой статус займае чалавек. То бок, гэта абсалютна глупства глядзець на пагоны. Давайте будзем рэалістамі. Я зараз пагоны ў коскі взяла, калі што. Адпаведна, Сашко, давай паглядзім вось твоё же Еўрарадыё, і потым я хацела бы звярнуць твою увагу на твой спіч у каардынацыйнай радзе, калі вынікла, гэта не спрэчка, гэта непаразуменне, калі ты просто вось таким шчытом, такой агромнай гарой встаў за сваю каманду. Вы зараз мы глядзім Еўрарадыё, і я хацела бы, каб ты распавёў, што цябе ў той час трыгернула настолькі. Хелен, так. Секунду. Гляди, у мяне тут я чат, я яго не можу не чытаць. Гаспадарства, прабачце, калі я не паспею адказаць на пытанне, то я адкажу ў наступным. Мы з Хелен яшчэ пабачымся. Глядзі, тут ёсць пытанне. А краіна для жыцця з якога часу партыя? Хто старшыня? Я магу памыляцца, але можа гэта Савюк? Аргкамітэт па стварэнні партыі, яны зараз знаходзяцца ў стадыі рэгістрацыі, і так узначальвае Віталь Савюк. Ён адказны у нас чалавек, якой меў права подпісу мемарандуму. Все, дзякуй за адказ, потому што я так і думаў, што Віталь Савюк вось. Яны яшчэ не партыі, яны ў стадыі рэгістрацыі партыйнай дзейнасці сваёй, афіцыйнай, неафіцыйнай, гэта яны самі вырашаць. Зараз гэта аргкамітэт па стварэнні партыі, так. Все, дзякуй. І мы працягваем тады нашу размову. Так, Еўрарада. Я спадзяюся, яны мяне не заблакуюць за аўтарскі прав. Павінен быць там, дзе я сябе адчуваю добра. Кожны з нас робіць тое, што ён умее, тое, што ён хоча рабіць. І калі ты будзеш прагнуць той справы, то яна ў цябе будзе добра атрымоўвацца. Таму вось тут я хочу таксама звярнуцца да тых людзей, якія менавіта за мяне галасавалі, за маю асобу, за спіс, якія верылі. Гаспадарства, нічога не згублена. Я зараз з знаёмымі, з сябрамі рыхтую некалькі законапраектаў, якія хочу прасунуць на разгледжанне КР.
Гэта не сакрэт, бо Зміцер зараз ўсё ж таку будзе ўдакладняць, што гэта за праекты. Давайте адзін разгледзім. Ну, часу, я так разумею, не так шмат, таму адзін разгледзім. Гэта ўсё ж таку акупацыя Беларусі. На мой погляд, Беларусь акупавана. Да, юрыдычна будзе складана гэта даказаць у Еўропе, але моя мэта, калі ўзровень КР не прыме тое, што Беларусь акупавана, калі мы самі беларусы, да, вось якіх абралі, мы самі не прызнаём тое, што Беларусь акупавана, як мы можам грукацца ў якія-небудзь дзверы еўрапейскіх краін і інстытутаў з патрабаваннем, каб яны прызналі тое, што мы акупаваны. Давайте пачнем з сябе. Ну, вось неяк так, у бліжэйшы час, і хутчэй за ўсё я ўжо То есть, умоўна кажучы, гэта называецца законапраект аб акупацыі Беларусі. Так, прызнанне Беларусі акупаванай Расіяй. Ось, з гауляйтарам Лукашенка. Прыблізна тое, што зараз адбываецца на тэрыторыі Донбаса, некаторых тэрыторый Запарыжскай обласці, Крым. Але вынікае вось такое адразу непаразуменне паміж дзвюмя блокамі. Я таксама не хочу занурвацца ў срач, таму што насамрэч я не стаўлюся да каардынацыйнай рады аніяк, таму што маёй камандай проста не вызнаецца як структура, але ты бачыш, што вельмі дынамічна і мы сапраўды вельмі інтэнсіўна працавалі. Мы распрацавалі вельмі шмат дакументаў за даволі кароткі тэрмін. І ты бачыў, што ідуць ужо, ты прысутнічаў у гэтых перамовах з міжнароднай супольнасцю, так? То бок мы адпрацавалі сустрэчы. Паралельна з гэтым у цябе яшчэ былі ўласныя нейкія пытанні. І калі ты выносіў ужо на разгляд каардынацыйнай рады гэтыя два пытанні, вынікла разуменне таго, што ініцыятыўнасці, магчыма, з таго боку не будзе, і мы вырашылі далей працаваць проста аўтаномна камандай далей, у тым жа тэмпе, у якім мы працуем, в прынцыпе. Вось, і... Я можу патлумачыць. Твоё, так, вось твоё стаўленне... Сваю пазіцыю, глядзіце. Да, да гэтай сітуацыі, я хацела бы пачуць. Наконт КР, ну, па-першае, я туды пайшоў, я ж кажу, не маючы палітычных амбіцыяў, я просто побачыў, хто туды ідзе, і я хацеў сабой заняць месца, бо сябе я давяраю. Да, я не палітык, я не юрыст, я не ведаю, як працуе вось гэтая юрысдыкцыя, але я хочу разабрацца. Вось, і калі, я ж кажу, там вельмі марудны даўгі час, нічога не было, я просто для сябе вырашыў, што я можу паспрабаваць прасунуць у праекце, у каардынацыйнай радзе свае праекты. Дарэчы, да гэтага я не тое каб раіўся з Пал Палычам Латушкам, але у нас было інтэрв'ю, і я падняў гэтую тэму. Мне было важна пачуць ад яго, ягонае меркаванне, ці лічыць ён Беларусь акупаванай. Дарэчы, на маім канале ёсць інтэрв'ю з Пал Палычам. Вось, і ён тады сказаў, што хутчэй за ўсё у цябе не атрымаецца прасунуць гэтыя законапраекты, таму што за іх ужо браліся, там тудэма-сюдэма. Я кажу, браліся, не браліся, але я ж кажу, я сябе не падманваю. Мне трэба даведацца канкрэтна атрымаецца ці не, як гэта спраўдзіць, калі не паспрабаваць. Вось, і я ж кажу, вось мы з вами пазнаёмілись, там ужо акупацыя класічная перайшла по тэрміналогіі у інтэрвенцыю, каб рабіць гэта паступова. Вось. І на што я хацеў яшчэ звярнуць увагу, калі я запрапанаваў свой праект у каардынацыйнай радзе, дарэчы, на маім канале учора я гэты ролик выклаў, ён месяц ужо ёсць у каардынацыйнай радзе, вось, і я адчуў і падтрымку, і я нават не ведаю, нейкае непаразуменне, быццам пытанні такія, да, ты правільна ўсё робіш, давай паспрабуем, але, і вось гэтых але, што-то вельмі шмат. Тут спадарства, вы ўжо самі паглядзіце, я для сябе зрабіў высновы. На што б я звярнуў увагу на тое, што калі я запрапанаваў законапраект аб інтэрвенцыі, ён не набраў квоту. Тобто было галасаванне, насамрэч мяне пачулі, галасаванне было, і набраў я колькі там 36 галасоў, а трэба 41 мінімум. Што я раблю? Я на наступны дзень прашу секретарыят выкласць яшчэ раз. Калі б другі раз не набралі, можа быць і трэці, і чацвёрты, і так далее. Я просто не разумею, навошта сидзець у КР, калі ты нават не ходзіш на галасаванне. Вось. Добра, другім разам я набіраю квоту, 42 прагаласаваўшых. Зноўку пытанне застаецца, а што робяць астатнія? Далей, да, і
у УКР атрымалось прасунуць гэты законопроект. І вось тут увага, прабачце, што я так доўга ўсё тлумачу, але мне кажуць, ты ж не юрыст, ты не можаш быць кампетэнтны ў гэтых пытаннях. Я кажу, так у мяне каманда працуе, а чаму гэта вось мы павінны галасаваць зараз за тое, што робіць твоя каманда? Ну, хацелось сказаць за тое, што яны просто таму што яны робяць. Ось, у адрозніванні, напрыклад, там ад такой моцнай структуры, як КР. Ось, і мне запрапанавалі, а давай-ка долучацца, вось давай, няхай яны долучаюцца до нас. Да няхай, просто, людзі хаваюць твары, і такая структура моцная, падкрэслю, мацнейшая просто палітычная структура беларуская, апазіцыйная, як КР, яна не дае гарантыяў, што адтуль не будзе сліваў вось гэтых людзей. Ось, увогуле, там, куды не ткні, чалавека на поліграф трэба завесці, а потым, не ведаю, калі у Польшчы гэта, то ў Віслу. Калі у Вільні, якая там рака працякае. Дык вось, трэба у КР, дарэчы, падняць пытанне, каб кожны чалец, іх там не так шмат, прайшлі праз поліграф. А то чамусьці мы павінны па галубазаўскіх памойках лазіць, каб даведацца, у каго там вскрылі, што не вскрылі, самі-то яны ж не хочуць зазнавацца, Але я ж кажу, нашыя даўгія рукі контррэвалюцыі дацягнуцца да кожнага, хто перашкаджае станаўленню новай, лепшай Беларусі. Вось. Да. Мы тут з табой вылучылі галоўную, напэўна, тэзу, каб не было абразаў з боку кагосьці, альбо не было непаразумення з боку кагосьці. Мы з Лахвічам у пэўны момант зразумелі, што каманда ў нас даволі моцная, і мы мусім яе аберагаць. Я не займаюсь абаронай каманды, у мяне больш функцыя юрыдычная і арганізацыйная. Ужо ўсіма пытаннямі галоўнымі і ў тым ліку бяспекай займаецца Лахвіч. Тут ты не можаш сказаць, што я лукаўлю, але ўсе нашыя крокі з табой согласоўваюцца, і ты дакладна разумееш, на якім этапе, хто чым займаецца, хто вядзе медыа, хутка з'явіцца медыа сябры. Я хочу скончыць, просто у меня думка, вось я так долго адказваў. Што я хацеў сказаць? Мне запрапанавалі працоўную групу УКР. Да, і адразу знайшліся людзі, якія туды ўступілі. Спадарства, там, напэўна, ніводнай літары, ніводнага слова не з'явілось. Тобто, людзі праявілі ініцыятыву, што яны будуць удзельнічаць у праекце, працаваць. Але калі дайшло до таго, што мы стварылі гэты чат, ён просто ёсць. Тобто, моя каманда, яна працуе, у КР ёсць цэлы чат. Мы, на секундочку, стварылі працоўны чат. Просто каб было разуменне. Вось, я шчыра не адсочваю, чым займаецца КР. Калі трэба будзе, просто я ва Ўкраіне троху заняты. Лепшая праца ў свеце, дарэчы. Вось, і калі будзе мажлівасць там на нейкі саміт, там паседжанні і так далее, я, канешне, зайду. Вось. Таму, калі будуць пытанні наконт КР, то, калі ласка, лепей да КР. Вось, калі пытанні менавіта да мяне, то я адкажу. Вось, зараз прасоўваем законапраект інтэрвенцыі Расіі ў Беларусь і прыняццё новай формы гібриднай акупацыі. Так, мы крышачку забеглі наперад з пытаннем, не з пытаннем, а з такімі меркаваннямі, што нічога не атрымаецца. Вось зараз я прапаную табе паглядзець яшчэ відэа, калі ты даваў дзячыне інтэрв'ю, гэта гісторыя з медалём, але я там вылучыла іншую гісторыю, і я патлумачу, што мы чуем у замежжы, калі працуем з праектам, і я патлумачу, чаму Лахвіч не прыслухоўваецца да тых, хто кажа, што гэта нерэлевантна і нерэалізуемае. Мне падаецца, гэтаму таксама прыдзеліць увагу. Патрэбна будзе, давай паглядзім відэа і потым адкаментуем. Я просто хочу даведацца, хто гэтыя людзі, што яны зрабілі, чаму яны на сябе ўзялі абавязкі узнагароджваць людзей. Сёння, пасля маёй прамовы, мы з Паўл Павлычам дамовіліся, што мы паразмаўляем на камеру, я падрыхтую пытанне. Спадарства, калі ласка, калі у вас ёсць пытанне, пішыце ў каментарах, і я выберу лепшае пытанне, і мы абавязкова агучым. Я просто хочу даведацца, хто гэтыя людзі, себе адчуваю добра, чаму яны на сябе ўзялі. Прабачце мне, калі ласка, тэхнічны збой. Вось твой каментар, што ты хочаш давесці гэтую справу да лагічнага фінальнага завяршэння.
Мы часта чуем, ну, прынамсі, я ў сваёй працы дакладна разумею, што мяне дэматывуюць некаторыя людзі, кажуць, што гэта нерэальна, навошта ты ў гэта влезла. Вось я хочу пачуць цябе, таму што ты нас усіх пераканаў, што мы будзем рухацца і ніякія перашкоды нам не замінаюць працаваць, што вы працуеце, а я ўжо займаюсь непасрэдна тым, што адганяю ўсіх тых, хто не верыць у гэты праект. Вось твая пазіцыя тут. Ну, глядзіце, наконт медалю ўвогуле цікавая гісторыя. Гэта адбылося ў мінулым годзе на свята беларускай вайсковай славы 8 верасня. Ось, нагадаю, 8 верасня 1514 года пад Оршай нашыя продкі перамаглі намага большае войска маскавітаў. Карацей, мяне як ваяра, як палітычнага, ну, можа, не палітычнага, як там актывіста, ну, беларускага дзеяча, ось, запрасілі на ўзнагароджванне, але я ведаю, што я зрабіў. Ось, і мне было насамрэч пытанне, я тады ўжо быў абураны на гэтую апазіцыю, што, ну, разумееце, вось гэтыя, я не хочу, насамрэч, я не хочу нікога пакрыўдзіць, але акрамя размоваў нейкіх, типа, альбо пачытайце там на сайце, што мы зрабілі, ну, не халеры сабе, калі вы прадстаўнікі беларускай нацыі, то, можа быць, будзе нейкая справаздача перад той нацыяй. Вось, і, да, вось з медалём было непаразуменне, я просто сказаў, што вы зрабілі дзеля таго, каб, ну, у вас з'явіліся паўнамоцтвы узнагароджваць насамрэч людзей, якія щось робяць. Ось, ну, гэта было непаразуменне. Тобто, Так. Мы прыйшлі да нейкага кансэнсусу, не зусім, але тым не менш. І у мяне была прапанова да Пал Палыча, таму што ён хацеў мяне ўзнагародзіць, да, але гэта ўсё ж таку ад Светланы Георгіўны, там паперка была, яе подпіс. Вось, я кажу, што вы зрабілі? І давайте вы патлумачыце, гэта не мне. У мяне ёсць YouTube-канал, у мяне ёсць людзі, якім цікава насамрэч ваша праца, і вы мне ўсё патлумачыце. Таму зноўку вяртаемся да таго, што у мяне на канале ёсць інтэрв'ю з Пал Палычам. Колькі паспеў, у мяне было абмежаванне па часе, Пал Палыч попрасіў, каб гэта было там не болей за 40 хвілін, ці я не памятаю, ці 45, щось таке. Вось, і я што паспеў, я то запытаўся. Там ёсць адказы. Вось, гэта тое, што датычыцца медаля, прабачце. І тут паўстае пытанне, што вось у размове з Пал Палычам мы тады паднялі пытанне акупацыі Беларусі, ён кажа, што не атрымаецца. Ну, для мяне не аўтарытэт. Ну, я б сказал так. І хто б не сказаў, гэта не важна. Тобто, у мяне ёсць сваё разуменне, у мяне ёсць кола асяроддзя людзей, якія працуюць у гэтым накірунку, і з імі мы можем параіцца і прыйсці да нейкага канструктыву. Варта, не варта, але ўсё роўна апошнюю кропку буду ставіць я. І я палічыў, што калі мы не паспрабуем, то і не трэба было нават пачынаць. Вось, неяк так. Я хацела бы вось тут вклініцца з падзякай, таму што ведаеш, для мяне учора была вельмі такая вызначальная, вось гэта пра тэму матывацыі і дэматывацыі. Мы прыслухоўваемся да людзей, якія вакол нас, безумоўна, ну, мы сацыяльныя, мы не можам па-іншаму жыць, мы бярэм у сябе тое, што нам даюць, і аддаем роўна тое ж самае. Адпаведна, калі нас дэматывуюць, у нас з'яўляецца, мабыць, нейкі сумнеў, але тут важна таксама балансіроўку трымаць, таму што учора мы з табой, ты мне скінуў паведамленне, што ўжо ролик на тваем канале, і я яго перапосціла на свае рэсурсы, і гэты ролик пабачыў, я на ўкраінскую перайду з твайго дазволу, пане Олександр Беспалый, мій добрий друг, мій щирий друг, людина, я не знаю, він завжди мене підтримує, я йому дуже вдячна. І оце людина, яка мене мотивує, тому що він вірить в те, що я роблю. І коли я побачила, що він перепостнув твій спіч, твою промову, для мене це було надважливо, тому що коли такі люди в тебе вірять, втрачати можливості і втрачати сили не можна. Ну, я вже білоруською скажу, тому що, ведаєш, я зараз у голові тримаю, я не маю права його розчарувати. Я не маю права розчарувати команду, тому що тільки що мені скинули сайт, я його закинула на свой чат у ютубчику, я закинула тобі, подмацуєш потім під відео, тому що там вельми пригожа твоє фото, мені подобається, вельми таке, видиш, емоційне.
Вось я шчыра дзякую кожнаму, хто нас падтрымлівае, і я зараз перадаю свайму сябру пану Александру Беспаламу шчырую падзяку, таму што вось роўна ў такія моманты, ну пагадзіся, ты разумееш, што ты не можаш спыніцца, таму што табе даверыла каманда сваю ўвагу, свой час, свой рэсурс людской, і каманда дзейсна працоўная. Я спадзяюся, што і з каардынацыйнай рады, магчыма, у нас атрымаюцца нейкія сувязі працоўныя, што яны занурацца ў тэму і зразумеюць, наколькі гэта важна. Ну і я шчыра скажу, я бачу цябе дэпутатам, якой зменьвае сістэму. Дзякуй. Ты так на мяне паглядзеў, што ты мяне давядзеш да Не, я не про інфаркту. тое. Мяне задавальняе праца ў камандзе нашай. Мяне не вельмі я сябе бачу палітыкам. Ну, насамрэч, палітыка гэта бруд. І з такім я ўжо сутыкнуўся. Напрыклад, калі параўноўваць з той жа вайной, на вайне ты ведаеш, што ў цябе вораг спераду, там, напрыклад. Калі ты займаешься палітыкай, ты просто пачынаеш азірацца на ўсе 360. Прыглядацца да людзей, думаць, што ты кажаш. Ну, у маім выпадку я моцна не задумваюсь, таму што я заўсёды кажу праўду. Напэўна, тое нас і адрознівае, што, дарэчы, вось на мяне сёння быў ціск, я не можу прайсці міма наконт таго, чаму вы не агучваеце там за Кабунчука што-небудзь. Ну, я так разумею, Вадзім, ён ёсць у соцмерэжах, да яго можна звярнуцца, і няхай ён сам патлумачыць сваю пазіцыю. Што я павінен яму казаць? Але не мог прайсці міма. Глядзіце, што, сёння ён, заўтра мяне ўскрыюць, там, неважна. Просто мне не маю што хаваць, я заўсёды кажу тое, што я думаю, там. Вось. Так, давай зараз прыдзелім увагу непасрэдна праекту самому. Прынамсі той каркас, якой ты мне першапачаткова даў, ён больш быў зацыклены на 20-м годзе, але калі мы пачалі яго прапрацоўваць, я не магу сказаць, што пераканалі цябе, таму што, як сведчаць відэа дагэтуль, ты разумеў, што 90-е неяк прайшлі не так, што там былі нейкія збоі. І вось у тваёй прамове, сябры, я звяртаю зараз да сваіх гледачоў і гледачоў народнай грамады, на канале Александра ёсць яго прамовы, і там замацаваны дакумент прамовы на 16 сторонак, вялікім шрыфтам, правда, хто паменш, там на 12-м гэта 10 сторонак, але мы прапісалі, мне падаецца, там усё. Мы туда і Рафаля Лемаха прапісалі, мы туды прапісалі тэрміналогію, на што мы абапірались, калі вылучалі інтэрвенцыю. Мы абапіраліся на падзеі, якія былі ў 90-е, ў 2000-е, а ты непасрэдны ўдзельнік гэтых працэсаў, тобто ты бачыш, што адбываецца. Вось структура зараз унутры праекта. Мы зараз распрацоўваем ужо законапраект. То бок мы рыхтуем, вы зараз скінулі сайт, дзякуй Богу, ён ёсць. Скажы, калі ласка, вось для цябе наколькі важліва вось гэтая грамадская прысутнасць, таму што памятаеш, як я папрасіла цябе ў сваёй прамове зазначыць, што я заклікаю грамадства прыняць удзел у абмеркаваннях. Вось тваё стаўленне да гэтага, чаму гэта важліва? Скончу з мінулым пытаннем наконт палітыкі. Не пытанне, гэта быў такі жарт, типу, станеш палітыкам. Не маю амбіцыяў, насамрэч, вось гэта я і хацеў сказаць, што гэта бруд. Я сюды прыйшоў, каб, напэўна, палепшыць стаўленне да апазіцыі, таму што я таксама з людзей, якія запытваюцца, а што вы зрабілі вось за гэтыя 4 гады. Вось, крытыкуеш, прапануй. Пайшоў, вось, і моя прапанова наконт законапраекта. Прабачце, паўтарыце пытанне, коротенька. Грамадскае абмеркаванне, вось глядзі, мне украінскія нашы... Гэта важна, гэта важнее, чым тое, як мы бачым меркаванне прыстасаванцаў у апазіцыі. Зноўку, мне просто не пакідае чамусьці гэтая думка, але, насамрэч, мне больш цікава меркаванне людзей, як яны сябе адчуваюць у той Беларусі. Зараз што там адбываецца. І вось трэба з імі камунікаваць. З тымі, хто выехаў, каму кепска. А то ёсць людзі, якія зараз з турмы выходзяць, і яны насамрэч розумам у 20-м годзе. Калі яны бачаць тое, што адбываецца на Б, яны просто афігеваюць. І, неяк трэба, глядзіце, калі, напрыклад, браць КР,
трэба стварыць такі ресурс, дзе людзі могуць задаваць пытанні, дзе гэтыя пытанні будуць разглядацца, где за гэтае пытанне будзе адказваць нейкі гурт людзей, там працоўная група, да, якая будзе разглядаць гэтае пытанне і потым рабіць нейкую справаздачу. Можа быць, робяць насамрэч не падпісаны на той ресурс, але калі нет, ну давайте пачнем з гэтага. Ну, ось чаму мне важна? Да таму што нам жыць у гэтай краіне. Тыя, якія там нават калісьці галасавалі за Лукашенко і змянілі сваё меркаванне, зразумелі, хто такой Лукашенко, што такое Расія, што адбываецца, маскі сарваны, все, уже далі не мае куды ісці. У 14 годзе, да, ёлупы былі, а чый Крым? Мапу адкрыць, ну, калі ты зусім там ужо не моцна разумны, просто там напісана чый Крым. Ось, не можа быць так, просто там свіныя сабакі прыйшлі, визжат радасныя, типа, мы тут зараз будем там бухаць, блин, гэта наша тэрыторыя. Нет, яно так не бывае. Тое, што у вас 140 мільёнаў і можете засраць усю планету, да, можа быць, але будзе адпор. Дык вось, Крым – це Украіна, і гэта факт, зразумела. Тут у нас 22 год, полномасштабная вайна, все, маски сорваны, ну не можа паўставаць пытанне, чый Крым у 22 годзе. Ну, што такое Расія і чаму яна яшчэ існуе? Вось якое павінна сусветнае пытанне паўставаць. Таму я лічу, што важна звяртацца да людзей і чуць іх меркаванне. Не абавязкова прыслухоўвацца да кожнага. Могуць быць і тое паразуменне. Ну, я думаю, адказаў. Просто туда, что-то нейкая неполадка была з інтэрнэтам. Нічога страшнага. Я думаю, што людзі твае эмоцыі ўсе, што ты гэта робіш, шчыра пабачылі і пачулі. Таму, ну, я падытожу, просто важна камунікаваць з людзьмі. Тут грамадскі агляд таго, што робяць палітыкі, ну, гэта база, яно так павінна быць. Калі мы будуем другую лукашистскую систему, да, мы там вырашили другое скликание КР, мы будем политиками. Ну ладно. Типа, так люди, да, вот, яны не ведают, что такое там КР, там другого скликания. Кто гэтыя люди, что? Ну, насамрэч. Тут хотя бы проголосовали. Да, мало людей, але ёсць. Так, слухайте, калі вас люди обрали, то, может, пора рабіць справаздачи. Дарэчы, вось вяртаемся до інтэрв'ю з Латушкам. Да, блин, я хутка на войну поеду, у меня есть чем заняться. Ну, але да, всунуўся в гэтай КР, на мяне ціснуць, моя спільнота, мае сябры, кола асяроддзя кажуць, так а што вы там робіце? Ну, слухай, ну вось, а запытайся, можа, у Пал Палыча, ён флагман беларускай апозіцыі. Ну і так трапілася, што у нас, да, адбыўся ІТР, ну, запіс праз Zoom, ну і хаця бы паразмаўлялі. Неяк так. Ну, вось у мяне ў чаце шмат каментароў. Насамрэч, я шчыра дзякую за актыўнасць Артэмчыку, дзякую за тое, што ты так плённа працуеш з нашай аўдыторыяй. Сказалі б у Беларусі, як у ЛДНР проксі-акупацыя. Як табе такі варыянт? Ужо, бачыш, пайшло грамадскае абмеркаванне. Дарэчы, учора у тэлеграм-канале я запускала апытанку, там зараз прагаласавала блізка 40 чалавек, і у нас 60% гібридная акупацыя, што вось я здзівована, таму што я думала, што людзі абяруць хутчэй этнацыд, чым гібридную акупацыю. Я хочу с тобой яшчэ, у нас ўжо мы с тобой гадзіна ў эфіры, плюс 5 хвілін я яшчэ заберу то, што мы музыку слухалі. На сённяшні дзень Беларусь, па факце мы гэта прапісвалі ў праекце твоем, Беларусь на завяршальнай фазе, вось у гібриднай стадыі акупацыі, я патлумачу, калі мы украінскі прыклад бралі, мы разумелі, што 14-22 год гэта вось якраз такі форма гібриднай акупацыі. Мы гэта, памятаеш, мы з тобой гэта прамаўлялі з міжнароднымі нашымі партнёрамі, каб яны, ну, вылучылі, ці дзейсна гэтаму варта прыдзяляць увагу, альбо ва ўкраіне статус вызначаны. І выяўляецца, што ва ўкраіне таксама 14-22 год, вось гэта тыя маніпуляцыі, правакацыі, то бок вось гэтая гібридная форма, якая ўплывала. Зараз Беларусь на фінальнай стадіі акупацыі, мы разумеем дакладна, што хтосьці, напэўна, ўжо вырашыў, што хопіць быткацца, ўжо прыйшоў час цалкам гэта ўсё рэалізаваць, але сутыкаюцца з вельмі важлівым, мне падаецца. Грамадства не прыняла Расію, замежжа не прыняла Расію, беларусы адмаўляюцца ад Расіі зараз усіма магчымымі і немагчымымі спосабамі. Вось прысутнасць расійскіх войскаў, інфармацыйны ціск, эканамічны ціск, палітычны ціск. Я ў прамове Пал Палыча чула, што Лукашенко з'яўляецца бандфармаваннем кіраўніка
мы вылучылі іншае паняццё, і мне падаецца, яно адпавядае рэчаіснасці. Вось гэтая фінальная стадыя акупацыі і дынамічнасць працы, з якой мы працуем, аб'яднае іх, калі ласка, і патлумач, чаму нам так важна зараз аператыўна адпрацаваць, таму што па факце ні ў цябе, ні ў нас, ну, як у нас, як у нацыі беларускай, часу ўжо няма. Да, насамрэч часу не мае. Ось, і асноўная мэта – гэта ўсё ж таку не згубіць Беларусь. Мы бачым, што гісторыя цыклічна, і нам не пашчасціла, так трапілася, нам не пашчасціла суседам. Ось, і калі зацягваць, то ну, час грае ўжо не на нас. Мы бачым, што адбываецца ва Ўкраіне, мы бачым, як яно паступова таксама было. З 14-го года мы бачым, ну, кароткі хранаметраж і ў Беларусі. Да, зрабілі памылку ў 94-м, у 96-м. Па законе, беларусы робяць па законе. Так. Ну, гэта, насамрэч, гэта класная нацыя. Ось. Але калі ты сядаеш з махляром гуляць у шахматы, і ён цябе б'е ножом, ну, зразумела, што ён цябе пераможа. Ось, у 96-м не дадавілі, не хапіла. Тут трэба рабіць высновы гаспадарства. Чаму не дадавілі? Таму што большая колькасць, як бы гэта не гучала, але гэта праўда, большая колькасць была палітычна. Было ўсё роўна, што адбываецца на гэтых палітычных пляцоўках. 96-й прасралі, 99-й Лукаш пабачыў, а што, так можна было? І парламент разагнаць, і Апазіцыю забіць. І, да, і пачаць забіваць апазіцыю. Ось, 99-й год, знікнення Юрыя Захаранкі і іншых. Гаспадарства горш і горш становіцца з кожным годам. Таму, ну, вось часу не мае. Мы можам захаваць тую ідэнтычнасць, тую беларускасць толькі разам. Як бы гэта банальна не гучала. Хелен, мы калі пачалі разглядаць тую інтэрвенцыю, то мы выйшлі і на этнацыд, вынішчэнне вось этнаса, і мы гэта бачым, ну вось проста. Я калі вучыўся ў школе, мне падаецца, беларускай мовы на той момант было больш. Але вось яшчэ з жыцця такая кароткая гісторыя. Я калі паступаў у вуз у 08-м годзе, я калі паступіў, мне ў першым семестры трэба было здаць гісторыю Беларусі. І мне настаўнік, ну хто там уже, рэктар, кажа, а на якой мове ты будзеш яе здаваць? Я здзівіўся, а як? Я ўсё жыццё, ну вось увесь школьны курс я вывучаў яе па-беларуску. А што змянілася? Яна кажа, з гэтага года можна па-расейску. Як? Што гэта такое? Мы губляем ідэнтычнасць. Это был 2008 год. Зараз уже шыльды меняются, там на вакзалах и так далее. Ну, таксама сачу за гэтым всем. Беларуская мова, яна не модная, яна нейкая колхозная, і нам гэта вбівалі. Ось, часу не мае, нам трэба не згубіць сябе. Дапоўніце, можа, щось. Так, я дапоўню цябе відэа, таму што мы з табой пераходзім, напэўна, ў самую патрэбную фазу нашай размовы. Мы збольшага патлумачылі пазіцыі, мы патлумачылі, навошта мы гэта робім, таму што гэта баліць насамрэч. Мы не гатовыя зараз агучыць імёны, прозвішчы каманды, таму што Лахвіч адказвае за бяспеку, і ён проста гарой за нас стаіць. Дзякую, што абараняеш наш сон і нашы магчымасці даеш працаваць спакойна, плённа. І мы не хвалюемся ўвогуле, што нас хтосьці падставіць, альбо да нас будуць чапляцца з пытаннямі. Я медыйная, я публічная, людзі, якія захочуць сябе паказаць, праявіць. Я думаю, што ў іх будзе заўсёды такая магчымасць. Вы пабачыце, якія гэта шчырыя беларусы, вы пабачыце, наколькі гэта разумныя людзі. І вось на этапе, дзе каардынацыйная рада казала табе пра экспертызу, што нам патрэбна падумаць за экспертызу. Я разумею, што ты там крыху усміхнуўся, таму што мы гэта ўжо прапрацавалі, у нас нават ужо эксперты, якія гатовыя даць экспертызу, з'явіліся. То бок, ну, мне было праз 2 месяцы, калі гэтае пытанне ўжо намі было прапрацавана, пачуць такія прапановы, крышачку смешна. Давай паглядзім астатняе відэа. Гэта мы ўжо запусцілі праект, ужо яму нічога не пагражала, і гэта вось якраз той этап, дзе мы ўжо з табой разумелі, што знесці праект ніхто не зможа, і што мы давядзем яго да канца. Гаспадарства ўжо ва Ўкраіне
хутка на контракт, хутка баявыя задачы. Таму шмат часу займацца палітыкай у мяне не будзе. Сёння вашай увазе я хочу запрапанаваць законапраект аб інтэрвенцыі Расіі ў Беларусь і усталяванні формы гібриднай акупацыі. Наколькі гэта важна, я думаю, кожны з вас разумее сам. На мой погляд, інтэрвенцыя пачалася яшчэ з 96-го года, але больш падрабязна ў маім законапраекце. Калі ласка, чытайце, пішыце каментары, давайте разглядаць разам. Ну а сакратарыят я папрашу выставіць на галасаванне. Жыве Беларусь, слава Украіне! Жыве вечна, героям слава. Цяпер давай, напэўна, расчынім усе карты, таму што мы, напэўна, ўжо у той фазе, калі няма сэнсу прыхоўваць нешта, калі няма сэнсу аналізаваць якія пагрозы. Не, ўжо пагрозаў для праекту тэхнічна не існуе. Мы ўсё гэта мы справілись, за 3 месяцы мы замацаваліся і ў міжнародным полі, і з экспертнымі нашымі, я не магу сказаць сябрамі, таму што гэта людзі даволі высокага статусу, гэта прафесара, гэта навукоўцы, то бок мы папрацавалі вельмі плённа. Я хачу, вось фінальна мы з табой, калі прапрацоўвалі тэму нашага стрыма, я табе напісала, галоўная задача прыцягнуць увагу сусветнай супольнасці да Беларусі, аператыўна распрацаваць пакет дакументаў і даць мэсэдж, што мы не змірыліся і чынім супраціў. Меркаванне, што беларусы слабыя, як расейцы, памылковыя. Мы іншыя, мы еўрапейцы і нашае месца ў цывілізаванай еўрапейскай сям'і. Я перадаю табе слово. Гэй, літвіны, хочацца дадаць. Так, добра, спадарства, глядзіце, тут я таксама звярнусь да людзей, якія нас глядзяць ці паглядзяць у запісу. Пішыце, калі ласка, у каментарах, а што лічыце вы. Дзеля вас і робяцца гэтыя ітэры. Помніце, што ёсць людзі, якія працуюць у гэтым накірунку, але яны проста не адсвечваюць. Калі будуць нейкія вынікі, мы абавязкова гэта пакажам. Мы пакуль ніякія там грошы што-то не збіраем. Мы працуем на энтузіазме, насамрэч. Вось ёсць мэта, ёсць група людзей, і яны да яе ідуць. Таму у нас не можа не атрымацца, але мне вельмі патрэбна падтрымка, хаця бы ў каментарах. Мне трэба ведаць, што гэта ўсё не дарма. Таму, калі ласка, пішыце прапановы, як вы гэта бачыце. Напрыклад, вось не ўсё кепскае было там звязана з КР. Быў чалавек, я ўсіх па імёнах не ўзгадаю, ён падказваў штосьці, ён казаў, што можа быць каланізацыя, але у гэтай спрэчцы мы звяртаем увагу на іншыя тэрміны, мы працуем. Вось, і я гатовы далучыць кожнага неабыякавага беларуса, які прагне волей Беларусі. Каму цікавы такі праект, пішыце, калі ласка. Таму што я памятаю, што на маім канале нават былі аграменныя такія паведамленні ў каментарах, што вось звярніце увагу на гэта, альбо патлумачце, вось вы там падкажыце і так далей. Вось, таму я бы больше зараз сканцэнтраваўся у тым, што нам трэба быць разам і нам трэба камунікаваць. Тут важна толькі тыя, хто ў бяспецы. Зразумела, што калі вы знаходзіцесь у Беларусі, калі ласка, ну вось у мяне ўсё адкрыта. Але каб вас, ну, пішыце, можа, у асабістыя, да? У тэлеграм мне перыядычна людзі пішуць. Вось, калі не мае пагрозы, то, калі ласка, пішыце у каментарах. Калі пагроза ёсць, тэлеграм мой. Сабака Лахвіч, можна мяне знайсці і напісаць. Дарэчы, канал ламаюць, учора 2 разы спрабавалі. Не ведаю, наколькі яшчэ гэтага тэлеграма хопіць, зламаюць, дык зламаюць. Я кажу, мне хаваць няма що, але адэкватных людзей я заўсёды пачую. Дзякуй шчыра. Я хацела бы анансаваць, напэўна, нашыя наступныя размовы, таму што яны таксама вартыя ўвагі. Мы будзем абмяркоўваць, што прывела да такой сітуацыі. Гэта адзін з элементаў, напэўна, элемент, правда, нашай працы. Гэта пытанне этнацыду, гэта пытанне генацыду, гэта пытанне непасрэдна самой інтэрвенцыі і той гібриднай акупацыі, якая зараз з намі прапрацоўваецца. Наша асноўная мэта – гэта міжнародная супольнасць. Мы маем ужо поспехі, прадстаўлялі нашу каманду ў Рабаце. Мы там адзначыліся з праектам.
І што мне асабліва прыемна, еўрадэпутаты агучылі гэта падчас сесіі ў Брусэлі, падчас адной з канферэнцыяў, прабачце, ў Брусэлі. То бок увага да гэтага праекта ёсць, і нам дзейсна вельмі патрэбна і камунікацыя з беларусамі, якія ў тэме. Вось зараз нам прыйшла прапанова, дарэчы, ад чальца каардынацыйнай рады, гісторык цудоўны, я пачытала яго біяграфію, і я лічу, што нам патрэбна з ім раіцца, я лічу, што нам патрэбна атрымаць яго досвед, яго знання дзеля таго, каб праект зрабіць якасней. Адпаведна, мы не прасрачы зараз, а мы літаральна, мне падаецца, 24/7 без выходных і без святаў працуем з праектам, таму што мы ім гарым. І дзейсна правільна Лахвіч кажа, ён не на грантах, ён не фінансіруецца, ён ніякім чынам, мы не заматываваныя грашыма, мы заматываваныя ідэі. І я табе за гэта насамрэч вельмі дзякую, таму што я падчас працы з праектам, я значна пашырыла свой светапогляд, і я шчыра кажу, я да некаторых рэчаў па-іншаму стала ставіцца, таму што нават мая беларуская сёння гэта дасягненне, таму што 200 год этнацыду і перафармацыі беларусаў, і гэта ўсё зберагчы ў тваім выглядзе, у маім выглядзе, нашы паплечнікі, хто размаўляе. Мне падаецца, гэта вельмі важна, таму, калі ласка, сачыце за анонсамі, мы будзем уздымаць праектныя пытанні. Лахвіч у нас з'яўляецца кіраўніком праекту. Мы яго назвалі, дзякуючы яго сябру Кусю, закон Лахвіча. Гэта была прапанова спадара Александра. Інтэрвенцыю запрапанаваў мой паплечнік, мой прадстаўнік каманды, я вас пазнаёмлю з ім крыху пазней. То бок, гэта была такая сумесная праца наша разам. Лахвіч – кіраўнік праекту. І рэшту вы даведаецеся ўжо з іх, скажем так, згоды. Хто захоча сябе паказаць і праявіць, канешне, ён гэта зробіць. Я перадаю, Лахвіч, слова табе. Вось эмоцыі зрабі нам тумбу, таму што мне падаецца, гэта лепшае, што ты зрабіў, таму што пасля гэтага, пасля тваёй прамовы людзі стоячы табе апладавалі, і гэта было вельмі адначасова і эмацыйна, і кранальна. Слухайте, калі мы закранули ўжо тэму тумбы, то я памятаю, што тады, так трапілася, що яна зламалась, там насамрэч мэты такой у мяне не было. Ось, мяне абурыла пытанне. Давайте вось з песні слова не выкінеш, я нагадаю тое пытанне, а там было, чым альбо каардынацыйная рада, альбо апазіцыя можа дапамагчы палітвязням у Беларусі. Хутчэй за ўсё, яны хацелі пачуць нічым, таму што у нас на сённяшні дзень не мае ніякіх рычагоў дзеля таго, каб проста кагосьці вызваліць з турмы. Калі яны хацелі гэта пачуць, то, вось я зараз скажу. Але тады я на прамове сказаў, што вы не тым займаецесь. Вы ахапілі тое, що вы просто праглынуць не сможете. Давайте сканцэнтруемся на тым, каб не нарабіць гэтых палітвязняў больш. І тут мы бачым кейс Азарова. Літаральна на наступны дзень, ці калі ён просто робіць гэтую рассылку, дурняў нічога жыццё не вучыць, праз некалькі месяцаў другая рассылка ад гэтых людзей, ні разу нечесных. Ось, і, я разумею, што пра гэта трэба казаць, так, а што казаць? Нічога не мяняецца. Трэба уводзіць адказнасць. І вось тады, чаму я сарваў авацыі? Трэба увесці адказнасць. Калі ты атрымаў грант, і, я не лічу чужыя грошы, але па мне гэта злачынства. Ты адцягваеш на сябе ресурс, мы працуем, насамрэч, там, хутка будзем скідвацца гэтымі грашамі, каб просто пабачыцца, там, насамрэч, паразмаўляць, да? Камусьці выдаюць там 500 000 дзеля таго, каб ён, прабачце, людзей на выбары запрасіў, галасаваць супраць усіх. Сур'ёзна? Спадарства, чаму я зараз узгадаў гэта, а я не галасаваў? Я спецыяльна не галасаваў, каб не набраць квоту, але ў нас же аднадумцаў вельмі забагата. Давайте сходзім на выбары без выбара. Чаму? А сэнсу не мае. І вось тут у мяне просто разуменне. Можа, просто камусьці 1 000 000 далі. Так, дайте, можа, мне, тому що у нас команда працує. Давайте, я не клянчу зараз, там повирізають на жовтих слівах, там, ці ще десь покажуть. Але, що я хочу довести? Што вось гэтыя гранты, яны насамрэч людзей сапсавалі. Людзі ўжо не думаюць, як дапамагчы беларусам. Яны,
і я не спрабую лічыць чужыя грошы. Ну атрымаў ты малайчына, ты ну там типа умееш прыстасоўвацца, можа вылізваць умееш, можа яшчэ щось, можа на адкатах гэта працуе. Я кажу, тут трэба разбірацца, і ну для мяне гэта новы свет нейкі палітычны. Але блин, я разумею, як яно працуе. Вось зараз мы сутыкаемся з праблемамі, напрыклад, той жа экспертизы, а что яна будет просто так рабіцца, а міжнародныя юрысты таксама за так будуць працаваць. Ну пакуль ёсць магчымасць у нас, мы працуем. Ну ось, таму я узгадаў вось гэтыя выбары без выбора, блин, гаспадарства, я шчыра кажу, я не прымаў удзел нават ну просто ў галасаванні. Чаму? Я думаў, не набярэм квоту. Да, хотел их слить, признаюсь. Больше так не будзе, буду галасаваць супраць. Ну ось, таму что ну я учора пазаўчора пераглядаў, як я прагаласаваў, ніяк не прагаласаваў. На гэта хацеў звярнуць увагу. Так, да, справа не ў грашах, справа ў ідэі, нашым аб'яднанні і разуменні таго, што адбываецца. Ось, таму у бліжэйшы час, калі будуць пытанні, калі ласка, пішыце, мы з Хелен дамовімся яшчэ на размовы і будзем ісці да перамогі разам. Так, я зараз хуценька спампавала, тому што я ж зусім забыла, як ты адкаментаваў Сонікі. Калі ты не супраць, я пакажу і кароткі каментар буквально, тому што, сябры, мы амаль мы планировали гадзіну, як заўсёды крыху выйшлі за таймінг, але мне падаецца, атрымалася вельмі цёплая, слушная такая размова, і гэта патрэбна час рабіць. Давай пра Соніка адкаментуем. Я не ведаю, сябры, ці вам добра бачна, давайте, мабыць, крышачку павялічу. Лахвіч кажа, што такія прамовы няма ў Беларусі выбараў, навошта гэтае балабольства. Ну, карацей, у мяне дрэнны зор, прабачце, калі ласка, але я думаю, я можу прачытаць там. Ну... Вось, калі ласка, прачытай, таму што гэта мне падаецца важліва, таму што гэта пазіцыя, і мы гэта часта абмяркоўваем, што галоўнае разумець, на якім ты баку. Гаспадарства, вы ўсе памятаеце, які выйшаў ролик з музыкай надвор'я, якое надвор'е ў Беларусі, і там трэба схадзіць на выбары. Не, пакінь, я ж буду чытаць з твайго... Прабач, калі ласка. Вось, карацей, я гэты ролик пабачыў, я зразумеў, колькі ён можа каштаваць, я пакуль не бачу. Зараз будзе. Вось, мяне просто абурыла тое, што куды ідуць грошы. Ну, тобто, нейкая глупства. Зараз я табе нават паболей зраблю, бо у мяне дрэнны зор. Троху ніжэй, Да, все, бачу. Карацей, пабачыў гэты ролик, я ў інстаграме, дарэчы, Лахвіч код, праз ніжняе падчёркванне Лахвіч, ніжняе падчёркванне код, можна мяне там знайсці, і таксама пішыце ў асабістыя, калі ёсць нейкія пытанні, то адкажу. Так вось, пабачыў я гэты ролик і пакінуў свой каментар. Я такія прапановы, няма ў Беларусі выбараў, навошта гэтае балабольства? Што, чарговы грант далі на тэму выбараў у Беларусі і лепей нічога не прыдумалі? Ну, тобто для мяне гэта было такое абурэнне, выплеск. Тобто, ну, я разумею, чым гэта можа скончыцца для людзей, якія насамрэч пайшлі і прагаласавалі супраць усіх, іх затрымлівае глубаза, і ты павінен патлумачыць сваю пазіцыю, што да, ты вырашыў прагаласаваць супраць усіх, таму што таму-то. А калі ты скажаш, ну, мне вось я пабачыў дзе-небудзь у Ютубе ад тых, хто з'ехаў і ў бяспецы, але, сука, нам чамусьці прапануе сюда. Приедь, блядь, покажи! Як там сонейка маляваць, як супраць кагосьці, ну, вось сваім прыкладам. Не трэба, я буду балацироваться ў прэзідэнты. Прабалацировался, атрымаў мільён ці колькі яны там, і прыбраў сваю кандыдатуру. Я зараз скажу за нейкага там змагара, які з'ехаў. Ось. Так кожны другі можа. Но, як па мне, гэта просто нейкае сходство, ну, падстаўляць людзей. Вось. Добра, гаспадарства, я вельмі сёння хацеў не кідаць камяні ў чужыя агароды, хутчэй за ўсё, да мяне таксама ёсць пытанне, неёмкія. Таму, калі ласка, пішыце. Мне нават будзе цікава, на што мне трэба будзе адказаць, пачытаць. Таму, калі ласка, пішыце ў каментарах. Дзякуй за сустрэчу. Прабачце за сумбур. Моцна не рыхтаваўся да інтэрв'ю. Атрымалась такая прапанова. Як час ёсць, пазначылі, выйшлі. Ёсць тэхнічныя непаладкі, але ўсё гэта дробязі. Галоўнае, што у нас ёсць ідэя, у нас ёсць людзі ідэйныя, і нас нічога не спыніць, не зломіць, не разаб'е. Да перамогі разам. Жыве Беларусь! Слава Украіне! Жыві вечна, героям слава! Дзякуй шчыра, яшчэ раз скажу. Дзякуй кожнаму, хто нас падтрымлівае.
Пане Олександре, ще раз кажу вам щиро дякую, тому що ви мене вмотивували не кидати, навіть коли мені дуже це хочеться зробити, тому що я дуже втомлена вже цим всім. Але гэта марафон, мы гэта цудоўна разумеем. Лахвіч, я спадзяюся, што гэта не астатняя наша размова. Я спадзяюся, што папераду у нас, мабыць, яшчэ мульцістрымы з прадстаўнікамі праекту. І наша галоўная задача на сённяшні дзень з табой зберагчы вось тое беларускае, і вось твая задача рушыць наперад, а моя задача падаваць табе патроны. Вось на гэтым мы з табой і скончым нашу размову. Шчыра дзякую, сябры, за тое, што былі з намі. Кожнаму так сардэчка. Беражыце, калі ласка, сябе. Украіне ціхай ночы спакойнай, а Беларусі таксама, таму што амаль 400 шахедаў залецела за год у Беларусь. Так што, сябры, беражыце, таму што галоўная каштоўнасць гэта нашае жыццё. Дзякуй кожнаму, хто яго абараняе. І жыве Беларусь, і слава Украіне. Жыве вечна герой.